Тым часам прапагандыст Ігар Тур пахваліўся, што цягам цэлага года слухаў лекцыі ініцыятывы «Кадравы рэзерв для новай Беларусі». ОНТ паказала 15 чалавек, якіх нібыта затрымалі за ўдзел у гэтай грамадскай праграме. Ініцыятыва «Кадравы рэзерв для новай Беларусі» належыць аб'яднанаму пераходнаму кабінету. У яе межах ладзіліся адукацыйныя онлайн-заняткі для тых, хто жадае змяніць Беларусь да лепшага ў будучыні. У праграме ўдзельнічалі беларусы як у эміграцыі, гэтак і ўнутры краіны. Паводле прадстаўніка аб'яднанага кабінету Ярося Губарэвіча, для ўдзельнікаў заняткі праходзілі цалкам ананімна, без імёнаў і фота або відэа. Маўляў, вядомыя былі толькі імёны лектараў, якія і без таго ёсць публічнымі асобамі і часта транслююць свой пункт гледжання ў медыях. Юрась Губарэвіч сцвярджае, што сярод паказаных прапагандою затрыманых яны не ідэнтыфікавалі людзей, датычных да кадравага рэзерву для новай Беларусі. Напярэдадні следчы камітэт паведаміў пра адкрыццё крымінальнай справы супраць арганізатараў і ўдзельнікаў ініцыятывы. І ўжо цяпер з намі ў студыі старшыня руху за свабоду, каардынатар ініцыятывы «Кадравы рэзерв для новай Беларусі» Юрый Губарэвіч. Добрый вечар. Добрый вечар. Дзякую, што завіталі. Ігар Тур запэўнівае, быў на сустрэчах, быў? Цалкам мог быць. У нас порядка 700 удзельнікаў кадравага рэзерва, і ад пачатку, калі мы запускалі гэты онлайн-праект, мы разумелі, што сярод іх могуць быць як прадстаўнікі сілавых структураў, так і прапагандысты. Таму меры бяспекі былі прыняты ад самого пачатку, каб не дапусціць ніякага зліву спісаў удзельнікаў, пра якія таксама заяўляе Ігар Тур. Так, сапраўды, калі людзі былі зашыфраваныя, то бок са спісу, тым не менш, той спіс гэтых 700 асобаў, якія ўзялі ўдзел у праграме, ён усё ж такі ёсць? То бок можна параўнаць вось умоўны нумар, пад якім чалавек удзельнічае ў онлайн-сустрэчах, і гэты спіс і ўсё ж такі праверыць, ці ёсць Ігар Тур у гэтым спісе. Ёсць, але это вельмі складаная сістэма, каб дамагчыся дайсці да этого параўнання. Доступ мае толькі адзін чалавек, это все зашыфраваным выглядзе захоўваецца ў розных месцах, таму для Тура это дакладна няма ніякай магчымасці. То, што ён глядзеў лекцыі, можна параўнаць з тым, што зараз ён глядзіць нас на Белсат і спрабуе знайсці яшчэ тысячы ці дзесяткі тысяч беларусаў, якія паралельна ў сваіх дамах у Беларусі глядзяць праз спадарожнік Белсат. Хай паспрабуе. Але агулам, калі мы кажам прысутнасць Ігара Тура альбо прысутнасць супрацоўнікаў КДБ у онлайн-занятках, яна нясе нейкую пагрозу? Ніякай пагрозы. Тыя рэчы, якія гавораць нашыя лектары, яны і так з'яўляюцца публічнымі. Гэта адукацыя. Пагроза хіба для розумаў тых сілавікоў і прапагандыстаў, якія вымушаныя па доўгу службы гадзінамі праслухоўваць гэтыя лекцыі. Было вялікае спадзяванне, што это ім дапаможа змяніць светапогляд, але, як бачым, не вельмі дапамагае. Напэўна, праблемы там вельмі глыбокія з галавой. То бок гэтая праграма мелася проста паказаць, якой можа быць дэмакратычная Беларусь. Адпаведна, і не было страху, што там могуць быць агенты, правильно? Самая вялікая небяспека – гэта, канешне, раскрыццё спіса ўдзельнікаў. Тут мы робім все магчымае, каб гэты спіс не быў раскрыты. І я магу таксама патлумачыць гэтае нібыта затрыманне, якія адбыліся. Абавязкова, канешне. Але па лекцыях лекцыі публічныя. Лекцыі ад выкладчыкаў, якія маюць імя, якія неаднаразова ўжо даказвалі, што яны спецыялісты ў сваёй сферы. Таму ніякай пагрозы ў тым, што хтосьці з прапагандыстаў паглядзіць гэтыя лекцыі, няма. І датычна затрыманых. Следчы камітэт кажа пра тое, што затрыманы шэраг асобаў, якія бралі ўдзел у кампаніі кадравага рэзерву. Ігар Тур у эфіры ОНТ адпаведна паказвае 15 асобаў. Што гэта за людзі? Удалося ідэнтыфікаваць? На дадзены момант трошкі больш за траціну. Канешне, беларусы ведаюць адзін аднога. Мы кінулі такі публічны запыт, каб тыя, хто ведаюць гэтых людзей, давалі нам інфармацыю. Паступаюць прозвішчы, мы іх праверяем у базе ўдзельнікаў кадравага рэзерва, не знаходзім там гэтых прозвішчаў. Больш за то паступіла інфармацыя, што частка гэтых людзей ввогуле знаходзіцца зараз на свабодзе, альбо некаторыя такая інфармацыя прыйшла, што пакінулі тэрыторыю Беларусі. То есть пра якое затрыманне тут можа весціся размова. Набор рандомных фотаздымкаў людзей, якія, некаторыя з іх былі раней затрыманыя, але абсалютна па іншых крымінальных справах. Агулам, гэтыя людзі, якія паказаныя ў эфіры ОНТ, ці вы плануеце такую даць умоўна справаздачу, што вось вы ідэнтыфікавалі гэтых людзей, і гэты чалавек на волі, гэты знаходзіцца за мяжой і так далей, ці не?
Гэта хутчэй справа праваабаронцаў. Наша задача, канешне ж, дапамагчы пастарацца кожнаму удзельніку кадравага рэзерва, калі мы такіх там пабачым, і дбаць пра бяспеку і зараз, і на будучыню. Але з тых, каго мы ўжо сёння бачым, такіх людзей не маем, няма што баяцца. Я думаю, што справы фабрыкуюцца, як это звычайна бывае ў Беларусі, з адной мэтай, калі няма доступа да базы. Трэба паказаць карцінку. Вось набралі гэтых фотаздымкі. На жаль, для людзей это дадатковы стрэс, Але на вашу думку, сярод затрыманых, калі будуць паказаныя людзі затрыманых, могуць з'явіцца людзі, якія, напрыклад, пісалі ў створаны фейкавы чат-бот? Нельга выключаць такую магчымасць. І тут спецслужбы пастараліся зрабіць па максімуму, не маючы доступа да базы, каб выцягнуць людзей, паймаць, так бы мовіць, на жывца. Яны стварылі фейкавы аккаунт, фейкавы тэлеграм-канал кадравага рэзерва, размяшчаюць нашыя навіны, але трымаюць там свае кантакты. Хтосьці мог на гэта павесціся і, адпаведна, патрапіць у лапы спецслужбаў. Таксама яны адчынілі доступ да сайта кадравага рэзерва, прызнанага экстрэмісцкім матэрыялам. І яшчэ ў траўні мінулага года гэты доступ быў заблакаваны з тэрыторыі Беларусі. Апошнія некалькі тыдняў ён быў адчынены доступ, і, канешне, можна адсачыць па IP, хто заходзіў, прыйсці да гэтых людзей, сказаць: мы ўсё пра вас ведаем, як яны это зараз заяўляюць у эфіры, прызнавайцеся. Парада людзям не весціся на такія правакацыі. Апошнімі днямі мы вельмі часта чуем, калі не казаць, што апошнімі гадамі, інфармацыю пра тое, што затрымліваюць людзей, затрымліваюць не адзінкава, а масава. Пра што гаворыць тэндэнцыя масавых затрыманняў, мы запыталіся ў праваабаронцы з ініцыятывы «Дысідэнт BY» Марыны Касінеравай. Давайце паслухаем і вернемся да размовы. Хутчэй гэта робіцца так масава, так групава па пэўным горадзе або па нейкай прафесійнай прыналежнасці, так, для таго, каб больш запужаць людзей, каб паказаць, што мы кожнага знойдзем і да кожнага прыйдзем, каб гэта стварала такі, каб жах такі наводзіць на людзей, бо мы прыйдзем да ўсіх, да кожнага, вось, і гэта будзе супермасава, бо калі да чалавека аднаго прыйшлі, гэта нават у крымінальным кодексе адна справа, а калі ты нейкая ўжо група эліц, то нейкія стаўкі ўжо вышэй становяцца. Таму яны спрабуюць зрабіць гэтыя групы, каб справа была гучней, больш тэрміны суадносна, больш нейкіх паказанняў, больш нейкіх матэрыялаў для таго, каб здымаць свае потым прапагандысцкія відэа, таксама больш. Чаму не, калі гэта мажліва з іх боку рэалізаваць? Федар Юрый, вы кажаце пра тое, што 700 асобаў узялі ўдзел у праграме, траціна з іх з Беларусі. Цяпер следчы камітэт вядзе крымінальную справу. Ці гэтая справа перашкодзіць далейшай адукацыі беларусаў? Канешне, тое, што яны робяць, мае пад сабой нейкую мэту. І асноўная мэта – это запалохаць беларусаў, прымусіць іх не ўдзельнічаць у ніякіх ініцыятывах, нікуды не звяртацца, не раскрывацца ввогуле, не выказваць сваё жаданне да зменаў Беларусі. Это можа ўскосна паўплываць. Аднак са свайго боку мы гарантуем, што ўсе меры бяспекі прымаюцца, што тыя людзі, якія падаюць заяўку ў кадравы рэзерв, іх дадзеныя будуць захоўвацца надзейна. Калі яны самі прадпрымаюць пэўную лічбавую гігіену, выконваюць, пачышчаюць перапіску, не выкарыстоўваюць проставы інтэрнэт для ўваходу на сайт альбо для прачытання пошты, маюць нейкія аккаунты пошты, не звязаныя з іхнімі імёнамі, то гэты набор мы паўтараем рэгулярна. Тады нічога немагчыма знайсці пры обшуках. Не выключаю, што хтосьці можа патрапіцца выпадкова. У нас татальныя зачысткі праходзяць не толькі па кватэрах, прыходзяць на працу, забіраюць тэлефоны, праглядаюць, куды, дзе, як чалавек заходзіў. Калі нейкія сліды знойдуць, канешне, гэта небяспека. І агулам, як вы ацэньваеце тое, што робіць гэтая праграма «Кадравы рэзерв для Беларусі»? Праграма скіравана на будучую дэмакратычную Беларусь, але ўжо зараз яна наносіць моцны ўдар па прапагандзе. Чаму яны так непакоіць іх занепакоіліся, кажучы. Это не толькі адукацыя, это развянчанне міфаў пра тое, што няма альтэрнатывы рэжыму Лукашенка. Яны это вбіваюць галовы беларусам ужо 30 гадоў, што хто бы новы не прыйшоў, будзе толькі горш, бо гэтыя людзі не маюць досведа дзяржаўнага кіравання, яны не разумеюць, як працуюць дзяржаўныя інстытуцыі, яны не здольныя будуць утрымаць краіну ад хаоса. Наша задача падрыхтаваць людзей, якія якраз такі ў момант дэмакратычных пераменаў будуць гатовыя вывесці Беларусь
двуго тупіка, які яе завёў Лукашенко. Дзякую за гэтую размову. Юрый Губарэвіч, старшыня руху за свабоду, каардынатар кампаніі «Кадравы рэзерв для новай Беларусі» быў нашым госцем.